Новае дзіця. Арыштаваны настаўнік расказвае дзівацкую казку. Былы настаўнік англійскай мовы, Марк Бейлі, прызнаны вінаватым у забойстве, сидзеў у пакоі для спатканняў турмы строгага рэжыму. Ён выглядаў змардаваным, бледным і затраўленым. Ён моцна адрозніваўся ад маладога спартыўнага чалавека, які пастаянна прысутнічаў на экранах тысячаў тэлевізараў і тэлефонаў па ўсёй краіне. Здавалася, у Бейлі было ўсё. Ён амаль 10 гадоў выкладаў у рослінскай сярэдняй школе. Яго любілі, многія студэнты называлі яго прычынай захаплення літаратурай. Ён быў трэнерам не толькі жаночай валейбольнай каманды Рослін Хай, але і каманды малодшай лігі горада. Ён быў жанаты на сваёй каханай з сярэдняй школы, Холі Бейлі, выхавальніцы ў дзіцячым садочку. Звонку яго жыццё было не проста бяскрыўдным, але і натхняльным.